присутні. Сьогодні таки рады вітаць вас у нашей такой невялічкай аўтульнай святыні. Сённяшні фестываль, ён нараджаўся ўжо не адзін год. Мы думалі са спадаром Віктарам Кістенем, каб такі фармат фестывалю таксама меў месца ў восені, таму што ў нашай святыні ёсць фестываль калядныя вечары. Пасля Божага нараджэння праходзіць ёсць фестываль Златагорская ліра, ён праходзіць пасля Пасхі. І вось некалькі гадоў мы думалі, чым напоўніць нам восень. У мінулым годзе у нас быў фестываль «Адбудуем Буслаў разам». У гэтым годзе нарадзіўся ўжо ёсць і назва, і гэта фестываль будзе штогадовы музычны фестываль «Сакральная сімфонія». І ў мінулым годзе, калі мы праводзілі фестываль, вельмі прыгожа і так сапраўды яскрава ўпісаліся ў правядзенні фестывалю, калі мы збіралі сродкі ахвяравання на Буслаўскую святыню, якая пацярпела ад пажару. Упісаліся два цудоўных хоры. Гэта хор «Голас душы», мастацкі кіраўнік Тацяна Гажэўская, і хор «Сканканс», мастацкі кіраўнік Ніна Валькова. І, конечно, было б цяжка ўявіць сабе сёлетні фестываль «Сакральная сімфонія» без вашых хораў. Адметна таксама ваш выступ у нашай святыні, таму што тая трагедыя, якая здарылася, і сёння жывучы ў 21 стагоддзі, калі мы маем закрытую самую галоўную святыню Беларусі, могу гэта сказаць смела, з шчырым сэрцам, чырвоны касцёл. Канешне, мы рады вітаць вас тут, у нашай святыні, таму што я думаю, што тыя, хто служыў сваім голасам, сваім спевам у святыні, вы не менш перажываеце за тое, што зараз адбываецца з вашым касцёлам, з нашым касцёлам. Таксама як і святары, і усе вернікі. І таму сёння гэты выступ ваш таксама вельмі адметны, таму што наш голас будзе гучаць. І мы зробім усё магчымае, каб святыня не толькі не была зачынена, але каб яна як найхутчэй адчынілася. І таксама такая просьба ўжо ад нас, ад арганізатараў. Калі хтосьці пажадае скласці ахвяраванне, ёсць на выхадзе такая скарбоначка з правага боку, там напісана на патрэбы парафіі Чырвонага касцёла. Мы ў нашай парафіі збіралі ўжо ахвяраванне ў мінулую нядзелю, сёння падчас канцэрта будзем збіраць, і таксама заўтра ў нядзелю будзем збіраць, таму што выдаткаў шмат, святары разам з ксяндзом Пробашчым, з ксяндзом дзеканам Владиславом Завальнюком, як на барыкадах, разам з вернікамі. Іх выганяюць з святыні, выганяюць з плебаніі, яны як на барыкадах, і сапраўды патрэбна наша не толькі малітоўная падтрымка, але таксама матэрыяльная, бо трэба за нешта купіць ежу, трэба за нешта заправіць аўтамабілі і гэтак далей. Таму дзякуй вам вялікія, прыемнага ўсім вечара. Няхай сённяшні вечар сапраўды будзе цёплым, каб усе тыя хмары, якія сёння згушчаюцца над касцёлам каталіцкім у Беларусі, як найхутчэй разыдуцца, а сонейка прыйдзе. Сонейка ёсць у нашых сэрцах, няхай гэта сонейка прасвятляе нашае жыццё. Перадаю слова спадару Віктару Кістеню, які сёння будзе весці наш канцэрт. Слава Ісусу Христос. Сённяшні канцэрт распачне выступленне хору «Верум Кантус». Гэты калектыў пад гэтай назвай і
існуе са студзеня гэтага года, аднак ён цудоўна вядомы нам пад сваёй папярэдняй назвай «Кантус Кортис», бо створаны калектыў у 2004 годзе, ўжо амаль 20 гадоў суправаджае набажэнствы на польскай мове у касцёле святых Сымона і Анера. Кіруе калектывам Яніна Хвалькова. Свое выступление хор распочне с твора Леонида Захлебнага на слово Леонида Пранчука «Каля чырвонага касцёла». Апрацоўку зрабіла Елизавета Ломан. Солисты Вера Садовская и Сергей Чаевский. Партию флейты выконает Татьяна Пешкова.
polskim, jaki zaraz żyje u Polsce. Duchu przyjdź, приди Дух. Odnieś
задеяны разом с наступным коллективом, хором «Голос души» распевают хоры. Изображает зараз литургичный хор парафии Святых Симона и Неофита. «Голос души», кіраўнік Тетяна Ржевська. Хор «Голос души» является сапраўдным візітоўкай Чырвонага касцёла, і все удзельнікі калектыву займаюцца у гэтым хоры аматарскім чынам. Аднак узровень гэтага калектыву практычна дасягае прафесійнага ўзроўню. И программу сегодняшнего выступления хор «Голос души» начнет с твору белорусского композитора Алины Близнецов на верши Владимира Писюкевича «Молитва за Беларусь». Партию сопрано выконает Александра. Партию органа выконает Александра Машустина, а соло Анна Лечкина.
композитор Флярковский, слово Ламахи, молитва. Кроме Твоего
зараз да літургічного хору «Голос души» получается профільний хор «Вербум Кантус». І у сумесному виконанні усіх удзельнікаў канцэрта прагучаць наступныя тры творы. Першы з іх беларускі кампазітар Владзімір Бур'ян на словы Янкі Купалы «Малітва». Широкими
завершение сегодняшнего концерта прозвучит спор Доминика Лосоты «Да пацем Домини» за органом Надея Пролесковская. Thank you.